Мяне завуць Пархац Дар'я. Я прадстаўляю дзяржаўную установу адукацыі сярэдняя школа нумар 10 горада Брэста. Вашай увазе я прапаную гумарэску Уладзіміра Мазгло «Андрэй і певень». Жыў-быў у бабулі певень, залаты як сонца грэбень, шпоры нібы ў генерала, забіяка гэткіх мала. Ён у вёсцы бабе Мані абвяшчаў штодня світанне. Атаманам быў курыным і задзіру няспынным. Часта певень забіяка крыўдзіў жуліка сабаку і бабуліну суседку не пускаў у хату зрэдку. Стала пеўню не да смеху. Да бабулі унук прыехаў гэтым летам са сталіцы і задзірыцца. Як мяне і не кажа певень, будзем біцца.